Книги Дзеі апостолаў, раздзел 3. Пётр жа і Ян ішлі разам у святыню о 9 гадзіне малітвы. І нейкі чалавек, кульгавы ад чэрава маці сваёй, якога насілі і кожны дзень лажылі ля дзвярэй святыні, называных прыгожымі, прасіць міласціну ў тых, якія ўваходзяць у святыню, убачыўшы Петра і Яна, што меліся ўвайсці ў святыню, прасіў у іх міласціны. А Пётр, які з Янам углядаўся на яго, сказаў: «Паглядзі на нас». Ён жа ўзіраўся на іх, чакаючы нешта ад іх узяць. А Пётр сказаў: «Срэбра і золата няма ў мяне, а што маю, тое даю табе. У імя Ісуса Хрыста з Назарету встань і хадзі». І, ўзяўшы яго за правую руку, падняў. І адразу ўмацаваліся ногі і косткі ягоныя. І ён, падскочыўшы, стаў і хадзіў, і ўвайшоў з імі ў святыню, ходзячы і скачучы, і хвалячы Бога. І ўвесь народ бачыў яго, як хадзіў і хваліў Бога. І пазналі яго, што ён быў той, які дзеля міласціны сядзеў ля прыгожых дзвярэй святыні, і напоўніліся страхам і здзіўленнем ад таго, што здарылася з ім. А як аздароўлены кульгавы трымаўся Петра і Яна, увесь народ у здуменні прыбег да іх у прысенак, называны Салямонавым. Бачачы гэта, Пётр адказаў народу: «Мужы ізраільцяне, што здзіўляецеся гэтаму? Ці што так углядаецеся на нас, нібыта мы сваёю сілай або пабожнасцю зрабілі, каб ён хадзіў? Бог Абрагама, Ісака і Якуба, Бог бацькоў нашых, уславіў Сына свайго Ісуса, якога вы выдалі, ад якога дракліся перад абліччам Пілата, калі той судзіў вызваліць яго. Вы ж ад святога і праведнага адракліся і прасілі дараваць вам чалавека забойцу, а самога начальніка жыцця забілі. Яго Бог падняў з мёртвых, і мы сведкі гэтага. І дзеля веры ў імя ягонае умацавала імя ягонае таго, каго вы бачыце і ведаеце. І вера, якая ад яго, дала яму ацаленне гэтае перад усімі вамі. І цяпер, браты, я ведаю, што праз няведанне ўчынілі вы гэта, як і начальнікі вашыя. А сам Бог, які прадвесціў праз вусны ўсіх сваіх прарокаў, каб цярпець мукі Хрысту, тое іспоўніў. Дык пакайцеся і вярніцеся, каб сцерліся грахі вашыя, каб прыйшлі часы асвяжэння ад аблічча Господа, і каб ён паслаў Ісуса Хрыста, якога вам наперад абвясціў, якога мусіла неба прыняць да часу аднаўлення усяго, пра што гаварыў Бог праз вусны усіх сваіх святых прарокаў ад вякоў. Бо Майсей сказаў бацькам: «Прарока паставіць вам Господ, Бог ваш, з братоў вашых, як мяне. Яго слухайце ва ўсім, што будзе казаць вам. І будзе кожная душа, якая не паслухае прарока гэтага, будзе вынішчана з народу. І ўсе прарокі ад Самуэля і па чарзе, якія толькі гаварылі, прапаведвалі гэтыя дні. Вы, сыны прарокаві запавету,
які заключыў Бог з бацькамі нашымі, кажучы ад Абрагама: «І ў насенні тваім дабраслаўлёныя будуць усе народы зямлі». Вам першым Бог, уваскрасіўшы Сына свайго Ісуса, паслаў Яго, дабраслаўляючы вас, каб адвярнуўся кожны ад зласлівасці сваёй. Амінь.